і хрещенням Єзуса припомні, каб Табі завсюди я служив. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Боже, миром мне сердце наполни, я прошу, капуим ты жил, и об Царстве Христовым припомни, каб николи больше я не грошил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Боже, сердце любовью наполни, я прошу, капуим ты жил, об ахвяре Христовой припомни, каб завсюди ближних я любил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І за Духом Твоїм. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлую Інну Карповічу трэцюю гадавіну ад яе смерці, просячы добрага Бога аб жыццё вечнае ў валадарстве нябесным для памерлай. Каб годна ўдзельнічаць у нас свяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу на свяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемагутны Боже, наша моц і надзея, мы слабыя людзі, без Цябе нічога не можам. Выслухай нашыя малітвы і дапамажы нам Тваёю ласкай, каб нашая воля і нашы ўчынкі былі згоднымі з Тваімі запаведзямі. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання першої книги Валадарства. У ті дні Аталія, маці короля Ахозія, коли убачила,
что сын ее помер, повстало и знищило все королевское потомство. Але Саба, дочка короля Ярама, сестра Ахозия, узяла Яаса, сына Ахозия, и выкрала яго сярод сынов королевских, яких забивала, и кормилицу ягоную. Каб не забілі, схавала яго ад Аталіі у спальні пакою і хавала яго з карміліцаю у доме пана 6 гадоў. Тым часам Аталія валадарыла ў краіне. У 7-й год Йоат паслаў узяць сотнікаў каралевскіх і бегуноў, прывёў іх да сябе у дом пана, заключыў з імі дамову і прыняў ад іх клятву у доме пана і прыказаў і паказаў ім каралеўскага сына. І зрабілі сотнікі ўсё, што загадаў святар Йоат, і ўзялі кожны з сваіх людзей, якія прыходзяць у суботу, з тымі, якія адыходзяць у суботу, і прыйшлі да святара Йоада. Ён раздаў сотнікам дзіды і шчыты караля Давіда, якія былі ў доме пана, і сталі бегуны вакол караля, кожны са зброяй у руцэ сваёй, ад правага боку святыні да левага боку святыні, насупраць ахвярніка і святыні. І ўвёў ён каралеўскага сына і ўсклаў на яго дыядэму і даў сведчанне. І каранавалі яго, і намасцілі, і пляскаючы ладоні ўсклікалі: «Няхай жыве кароль!» Калі Аталія пачула голас народа, пайшла да народа ў дом пана і ўбачыла, што кароль стаіць паводле звычаю на ўзвышэнні, і старэйшыя, і трубы караля каля яго. І ўвесь народ зямлі радуецца і трубіць у трубы. І разарвала Аталія сваё адзенне і закрычала: «Змова! Змова!» Святар Йоат загадаў сотнікам, якія былі на чале войска, кажучы: «Выведзіце яе за агароджу святыні, а хто пойдзе з ёй, забіце мячом». Бо святар сказаў: «Няхай не будзе забітыя у святыні пані». І схапілі яе, і праз уваход для коней прайшла яна да каралеўскага дома, і там была забіта. А Йоада заключыў запавет паміж панам і каралём і народам, каб ён быў народам пана, а таксама паміж каралём і народам. Пашоў народ зямлі ў дом Бааля, і разбурылі яго, і ахвярнікі яго, і выявы ягоныя моцна знішчылі, а Натана, святара Бааля, забілі перад ахвярнікамі. І устанавіў святар нагляд над домам пана. І ўвесь народ зямлі весяліўся, і горад супакоіўся. Аталію ж забілі мечом у доме караля. Гэта Слова Божае.
Пан вибрав Сійон, як жилье собі. Пан вибрав Сійон, як жилье собі. Присягал пан Давиду у верности и не отступить от яе. Народженное от тебе потомство посажу на троне твоим. Пан выбрал Сион, як жилье собі. Коли сыны твои будут заховать мой заповед, и мои сведчення, яким навчу їх, то їхні сини вічно будуть сидеть на троні твоїм. Пан вибрав Сийон, як жилье собі. Пан вибрав Сийон, уподобав його собі, як жилье. Гэта месца майго адпачынку навекі. Тут пасялюся, бо упадабаў яго. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Там вырашчу моц Давіда, падрыхтую светач памазаніку майму. Ворогаў ягоных апрану у сорам, а на ім зазяе дыядэма моя. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Счастливые убогие духом, бо их есть владарство небесное. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И за духом твоим. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Не збирайте собі скарбов на землі, де моль і ржа знищають, і де злодію узломлюють і крадуть. Збирайте собі скарби у небі, де ні моль, ні ржа не знищають, і де злодії не узломлюють і не крадуть. Бо де скарб твой, там буде і серце твоє. Светачам цела ёсць вока. Калі ж вока твоё будзе чыстае, то ўсё цела твоё будзе светлае. Калі ж вока твоё будзе дрэннае, то ўсё цела твоё будзе цёмнае. Калі ж святло, якое ў небе з'яўляецца цемрай, то якая ж цемра? Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Да Бога наша Айца, які ёсць у небе, узнесем покорныя просьбы, молімся за святы касцёл, каб ён даваў прыклад веры у вечныя каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за душпастыраў і ўсіх вернікаў, каб яны збіралі сабе скарб у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за убогіх, каб іх патрэбы былі справядліва задаволеныя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлую Інну Карповічу трэцюю гадавіну ад яе смерці, каб цешылася вечным спакоем разам з Христом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб Пан Бог абудзіў у нас прагу неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты з'яўляешся нашым багаццем. Выслухай нашыя просьбы і адары нас Тваёй ласкай. Праз Христа Пана нашага. Божие серце любов'ю палає, діда
пробита, милость разливае, а наше сердце бы камень той, тишь мы достойны ласки такой, а наше сердце бы камень той, тишь мы достойны ласки такой. Молитеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Божа наш Ойча, Ты умацоўваеш нас хлебам і віном, і ў іх даеш нам сакрамент, што нас аднаўляе. Учыні, каб мы заўсёды чэрпалі з яго сілу для душы і цела, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі, З Духом Твоим угору серцы, узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, Ты праз свайго ўмілаванага Сына, Слова Тваё, стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служаць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе усе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця в хвале. Вспоминаючи смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братаў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго.
Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос, Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костелу Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленая, покликаная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Пред Паном нашим станьмо на колени, честь найвышейшу дай Ему люд верный, моцаях вяры, збавчає крижовой, Он сам приходить у своей любови. На грех и слабость племени Адама Бог милосердный с литостью спогляну, простаемницу слова утілення дав свого Сина грешним на збавлення. Збавці, ах, вяра надалей триває, у Евхаристії Єсус пробиває, боский учитель заповідав учням, каб дар збавлення
несли людям. Мы на алтарь хлеб и вино складаем, Словы Христа святар знов вимовляє. Гэтыя дары Духом от Святого перемяняє тело и кровь Христову. Открий моє очі, каб бачить Єзуса, Його полюбив я, ближей стать имкнуся. Открий моє вуші, каб мог Його слухать. Открий моє серце, познать дай Иисуса. Молимся. Боже наш Ойче, святая коммуния, якую мы приняли, означает еднание верных у Тебе. Ученика п'яна підтримлювала одинство у Твоїм костьолі. Праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую всім за супольну молитву. Прийміть з віри Божє благословення. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и у Троицы Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, о владарство свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Троица, единый Божа, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, Сына Отца Предвечного, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, во лоне Девы Мати Духом Святым створенное, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, со Словом Божьим истотно з'єднаное, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, селіба найвищейшого, змилуйся над нами.
серця Єсуса, домі Божий, брама неба, змилуйся над нами. Серця Єсуса, полымнеючее вогнища милости, змилуйся над нами. Серця Єсуса, справедливости, любови скарбница, змилуйся над нами. Серця Єсуса, добрыни любови полное, змилуйся над нами. Серця Єсуса, усіх цнота у глибиня бездонная, змилуйся над нами. Серця Єсуса, усілякої хвали найдостойнішає, змилуйся над нами. Серця Єсуса, володар з'єднання всіх серців, змилуйся над нами. Серця Єсуса, у яким усе скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Єсуса, у яким уся повнота божства, змилуйся над нами. Серця Єсуса, подобання Отця Небесного, змилуйся. Серця Єсуса, з повноти якого ми всі отримали, змилуйся над нами. Серця Єсуса, прагад вічних вишинів, змилуйся над нами. Серця Єсуса, терпливой великой милосердности, змилуйся над нами. Серця Єсуса, щодрий для всіх, хто до Тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Єсуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Єсуса, умилостивлення за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Єсуса, наповнене зневагами, змилуйся над нами. Серця Єсуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами. Серця Єсуса, послухмяное жно до смерти, змилуйся над нами. Серця Єсуса, дідой пробитое, змилуйся над нами. Серця Єсуса, криниця усілякого сутяшення, змилуйся над нами. Серця Єсуса, життя і воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Єсуса, життя і воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Єсуса, живая хвяра за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Єсуса, збавлення
тых, хто на Цябе спадзяецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых, змілуйся над намі. Баранку Божий, які береш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, які береш на сябе грахі. Табе за нас грешных, змилуйся над тими, хто просить Твоей милосердности, и даруй им у ім'я Сына Своего Єсуса Христа, який з Тобою живе і владарить на веки вечные. Амен. О Єзу, намилейший Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Ми Твоя уласність і Тобі належить хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшему серцю Твоєму, как ще більш з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погружаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу, наиласкавейший, и прими всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки верникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Допоможи, як найхудші вернулися яни в батьківський дом і не згинули від нестачі і голоду. Будь владаром для тих, хто помилково ці праз незгоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир, а дари костел Твой безпечною свободою. Дай усім народам спокій і згоду. Учини, каб на всій землі від краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцю, праз якое прийшло до нас збавлення. Йому хвала і пошана навіки. Амен. Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое право, бо ўжо новый заповед, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы прославленне и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покину нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наш живий у сакраменті, о хлібі наш живий у сакраменті. Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наш живий
у сакраменте, о хлебе наживы, у сакраменте. Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наживий у сакраменті, о хлібі наживий у сакраменті. Володар небесный, ты свету збавление, покеруй нас грешных, каб жили сумленно. Ты керуй, Езу нас, володар, збавца наш, повек вечный час, Господь Боже наш. Ангел Панський звістав Панні Марії і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Вечный odpoczynek дай ей, Пане, а світло вечное нехай ей світить. Вечный odpoczynek дай ей, Пане, а світло вечное нехай ей світить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вечное нехай им світить. Амин.